Абарона інтарэсаў і правоў моладзі і ветэранаў – адзін з прыярытэтных напрамкаў дзейнасці абласнога аб'яднання прафсаюзаў, адзначыў на пасяджэнні новы кіраўнік арганізацыі Миколай Шум. Механизмы, которые мы реализуем, это в рамках наших тарифных соглашений, областного, городских, районных соглашений, а также через нормы коллективных договоров. Также у нас есть план совместной деятельности с ветеранскими и молодежными организациями. Мы принимаем совместное активное участие во всех мероприятиях, которые проводятся у нас в области. На пасяджэнні падкрэслілі, прафсаюзныя арганізацыі імкнуцца аказваць усебаковую дапамогу. Віншаваць са святамі ветэранаў вайны, працы, пенсіянераў, запрашаць іх на мерапрыемствы і арганізоўваць наведванні на даму. А калектыўныя дагаворы ўтрымліваюць нормы сацыяльнай падтрымкі. Правы на паляпшэнне жыллёвых умоў, аздараўленне, аказанне матэрыяльнай дапамогі пенсіянерам і іншае. Да, мы, ветеранская организация, смотрим, чтобы все ветераны были обихожены. И самое главное, чтобы они были востребованы, поскольку по возможности проводили уроки мужества в школах, учебных заведениях, то есть воспитывали нашу молодежь. У нас молодежь замечательная. Важным такое трохбаковае супрацоўніцтва лічыць і абласны камітэт Беларускага рэспубліканскага саюза моладзі. Ужо зараз у планах сумеснымі намаганнямі реализовать шмат культурных проектов. Работа ведется плотная, хорошая, и мы действительно готовы дальше продолжать именно в таком тройственном союзе работать, потому что каждый из наших организаций может подставить плечо, может научить, как работать и что лучше сделать. И, так сказать, вместе мы можем, когда вместе приложим усилия, можем сделать это намного качественнее и лучше любой проект. У перспектыве арганізацыі працягнуць гэтае трохбаковае ўзаемадзеянне. У 2020 годзе шмат грамадска-культурных, палітычных, патрыятычных падзей і прафсаюзы, ветэраны і моладзь прымуць у іх актыўны удзел. Анастасія Цыкун, Юрый Плінда, тэлерадыёкампанія «Брэст».